Христос уваскрос. Праваслаўныя вернікі, а таксама частка грэка-каталікоў адзначаюць Вялікдзень, галоўнае хрысціянскае свята. Наша моц у святле веры, якую мы нясём праз цемру, нягледзячы ні на што. Віншуе беларусаў Святлана Ціхановская, абраная прэзідэнтка, зазначае, мы з вами праходзім праз час выпрабаванняў. Давайце не забываць, што Ісус Христос таксама цярпеў за праўду. У гэты дзень святла ўселенскі патрыярх Варфаламей звярнуў сваю увагу на цёмны час вайны ў шматпакутнай Украіне, ды заклікаў вызваліць ваеннапалонных усіх на ўсіх. Духоўны падкрэсліў, гэта было б вельмі канкрэтнай праявай моцы васкрасення. Владимир Путин со свечкой на службе у Маскоўскім саборы Хрыста Збаўцы, а ва Ўкраіне ягоныя акупанты працягваюць забіваць мірных жыхароў і жаўнераў. Владимир Зеленскі гаворыць пра 802 дні змагання за дабро і справядлівасць, за перамогу жыцця над смерцю. Вітаю, гэта тыдзень Сергеем Пацасонным, а ў выданні мы пакажам. Як абкрасці беларусаў на $500 мільярда? Прыглядаемся бліжэй да ўчастку зямлі ў Краснай Паляне каля Сочы. Там мы знайшлі запасны аэрадром Лукашэнкі, але не толькі. Такая сделка, значыць, даволі істотнага маштабу, якая гэтым разам аформлена на каманду Віктора Шэймана, на правай рукі Александра Лукашэнкі і былых супрацоўнікаў ягонай аховы і ўпраўлення справ. Амаль 40 тысяч даносаў кіберпартызаны ўзламалі архіў паведамленняў КДБ. Усе даведаліся, пра што і на каго пісалі беларусы апошнія 10 гадоў. Былі неспадзяванкі. Гэты дадзены яны не вельмі сур'ёзна абаронены ні КДБ, ні іншымі структурамі рэжыма. Гэта можна атрымоўваць в прынцыпе не вельмі складаным спосабам. Таму гэта паказчык проста як нават КДБ ставіцца да сваіх людзей. У Бога на плячы шаўрон з украінскім сцягам. З такім саюзнікам жыццё дакладна пераможа смерць, кажа Владимир Зелянскі на Вялікдзень, а Украіна працягвае змаганне. Ды ўзнікае пытанне пра змушэнне Кіеву да перамоваў з Масквой. Нехай всім, хто віддав життя за Україну, Бог подарує вічний спокій їхнім душам і вічний мир їхнім нащадкам, усім нашим дітям та онукам, усім нашим майбутнім поколінням, які мають святе право знати, що таке мирний Великдень у мирній Україні. Намухлявалі зямлёю ў гарналыжным курорце Красная Паляна каля Сочы, каб збудаваць дыктатару рэзідэнцыю. Пра гэта мы, спадарства, распавядалі тыдзень таму ў нашай праграме. Але ж там ёсць яшчэ адзін нюанс, а дакладней кавалак зямлі, які належыць Беларусі на правах уласніка. Дык трэба і яго забраць. Летась у сакавіку пракладачная кампанія «Комплекс Інвест» рыхтавалася да набыцця любімай турыстамі паркавай тэрыторыі каля гатэля «Беларусь». Набыць у 10 разоў танней, а потым збудаваць ды прадаць апартаменты. Зрабіць і зарабіць $500 мільярда, вывесці грошы ў афшор. Толькі ў гэтым ланцугу бракуе звяна. Трапіць за краты за свае злачынныя махінацыі. Пра абкраданне замежнай маёмасці беларусаў Юлія Цяльпок. Адпачынак у гарах заўжды актыўны. Летам гэта ровары, узімку гэта лыжы, а пешыя шпацыры ў гару круглы год. На расійскім курорце Красная Паляна пад Сочы ёсць месца, дзе краявід Каўказскіх гораў і чорную піраміду назіраем з беларускай зямлі. Комплекс адпачынку «Беларусь» і парк «Фруктовы сад» належаць нашай краіне, хоць на шыльдзе удакладнена «Управленне справамі Лукашэнкі». Тутэйшы гатэль падпарадкаваны сочынскаму санаторыю «Беларусь». Дырэктар ужо ведае, што любімую турыстамі паркавую тэрыторыю рыхтуюць на продаж. Працаўнікі не ў курсе. Отдел бронирования комплекса отдыха «Беларусь». А есть ли территория, где можно будет совершать прогулки? У нас парк большой есть, фруктовый сад, то есть там можно будет, конечно, да, там 8,5 гектаров парк,
В белорусских СМИ была информация, что в вашем парке будет строительство апартаментов. Ну, на данный момент, да, у нас он есть, он у нас функционирует. Пока информации нет, что что-то какие-то изменения, корректировки. Пока что, мы его продаем, там свадьбы проводят. Парк складаецца з двух выдзелаў агульную плошчую 8,5 гектараў. На мапе бачым, што тэрыторыя, якую да 2028 года хочуць забудаваць, мяжуе з гатэльным комплексам. Гэтую зямлю Беларусь атрымала ў 2013 годзе, згодна з падпісаным 4 гадамі раней міжурадавым пратаколам аб узаемнай перадачы ва ўласнасць і арэндаванні зямельных участкаў. Правы ўласніка Рэспублікі Беларусь дзеюць 49 гадоў, але ўжо на 10-м годзе участкі вырашаюць прадаць кампаніі «Комплекс Інвест». Фірма фармальна расійская, але па сутнасці датычная да лукашэнкаўскага дарадцы і ценявога бізнесоўца Віктара Шэймана. Ініцыятыва «Белпол» перадала нам датаванае сакавіком 23 года абгрунтаванне «Комплекс Інвестам» камерцыйнай забудовы парку «Фруктовы сад» пасля набыцця участкаў па кадастравым кошце – 14 мільёнаў долараў. Дырэктар санаторыю «Беларусь» далічыў 1 600 000 за аб'екты, што знаходзяцца на тэрыторыі парку. Атрымалася 15 700 000 долараў, але ў дамове купля-продажу, магчыма, пабачым іншую суму, згадваў прадстаўнік «Белпол» у нашым супольным расследаванні махінацыяў з участкамі пад Сочи. Пока за основу взята и так заниженная кадастровая стоимость. Но мы уже знаем, как легким росчерком пера эта цена может быть уменьшена вдвое. А что мешает уменьшить стоимость в 3, 5, 10 раз? Абсолютно ничего. Жадность Лукашенко не знает границ. Цана гэтых 846 сотак ужо ў 10 разоў ніжэйшая за рынкавую ў найпапулярнейшым горналыжным курорце Расіі. Паколькі грошы з продажу ідуць у беларускі бюджэт, беларусаў хочуць абкрасці ў 10-й ступені. Пра характар фармавання цэн на зямлю ў Краснай Паляне распавядае рыэлтар з 33-гадовым стажам Дмитрий Шапалин. В Сочи, в Красной Поляне, точнее, более инертный рынок в силу того, что мало новых, так сказать, объектов к реализации предлагается, мало пустых участков земли, и каждый новый пустой участок земли и объекты, которые строятся на этом участке, они, получаются более, что ли, дорогие в силу редкости, в силу, так сказать, их малого объема, появляющегося на рынке. Прадаць зямлю запланавалі за бясцэнак, але збудаваныя там апартаменты па звышкошце. З разліку 9800 долараў за квадратны метр. Бачым у тым жа тэхніка-эканамічным абаснаванні камерцыйнай забудовы. Гэта дорага нават для прэміум жытла, кажа адмысловец. При массовой продаже все же цена должна быть процентов на 15, на 20 меньше, чем та цена, которая складывается в результате продажи одного объекта или там 2-3 нескольких. Поэтому при массовой продаже цена должна быть привлекательна для инвестора, для покупателя. Продаж будзе масаваю. До 28 года комплекс «Інвест» хоча ўзвесці 10 шматпавярховых дамоў на 200 кватэраў агульным метражом звыш 80 000. Прыбытак пасля адліку ўсіх выдаткаў больш за $500 мільярда. Сейчас русскому там среднему и высшему чиновничеству, а также каким-то, возможно, и бизнесменам нет возможности особенно проявить себя на рынках Европы и более, так сказать, и цивилизованных других стран, таких как Северная Америка и так дальше. Поэтому устремляются, так сказать, внутрь России, поэтому, да, Красная Поляна – одно из таких, как бы, элитных мест. Цалкам імаверна, што ў пасёлак пераедзе беларускі дыктатар, калі ўжо не зможа кіраваць сваёй вертыкаллю. Напярэдадні ў сумесным расследаванні Белсату і Белполу мы паказалі ўжо скрадзены ў беларусаў іншы выдзел у Краснай Паляне плошчаю 970 сотак. Той жа ўласнік, але праект некамерцыйны. Асабняк з працоўным кабінетам, басейнам і аховаю, VIP-катэджы і рэстарацыі, гараж, будынак аховы і найвышэйшы ўзровень бяспекі. Шык і бляск, які адпавядае ўзроўню рэзідэнцыі першай асобы. Найбуйнейшым актам абкрадання насельніцтва рэжымам, аднак застаюцца праекты Дана Холдынгу унутры краіны. За бесплатно отдали на $1 мільярд земли коштам аукцыённым $1 мільярд заплатили бы іншыя забудоўнікі. Прыбыткі толькі перавышалі ў разы затраты. І гэтыя звышпрыбыткі былі вызваленыя ад
падаткаў ад падатку на прыбытак, і уласна дзякуючы гэтаму гэтыя грошы мы потым расследавалі, як яны вывели іх на Кіпр і ў Арабскія Эміраты, і потым закупілі сабе у Арабскіх Эміратах там шэраг актываў. Падатковая не пагрукалася, следчы камітэт і пракуратура ў той бок і не глядзелі. Як і ў праектах холдынга-манапаліста ў гандлі зброяй, дзе кіроўныя пасады займала жонка сярэдняга сына дыктатара Дмітрыя Лукашэнкі. Такая сделка, значыць, даволі істотнага маштабу, якая гэтым разам аформлена на каманду Віктора Шэймана, на правай рукі Александра Лукашэнкі і былых супрацоўнікаў ягонай аховы і ўпраўлення справамі. Тая ж фірма, тыя ж людзі. Што да планаванага будаўніцтва апартаментаў у фруктовым садзе, летась у сакавіку зазначалі, што год зойме праектаванне, 2 гады, а значыць ужо ад сёлета будаўніцтва і яшчэ 2 гады продаж апартаментаў. Юлія Цяльпук, Белсат. А цяпер яшчэ раз аб пратэстах 2020-го. Нібы вядома, чаму беларусы выйшлі, бо стаміліся за амаль 25 гадоў кіравання Лукашэнкі, жадалі годнага жыцця сабе і сваім дзецям, еўрапейскай будучыні, праўды, пераменаў, свабоды, скажаце вы. Аказваецца, не ў гэтым рэч. Прынамсі, вядомы былы дэпутат і чыноўнік Геннадзь Давыдзька пабачыў зусім іншую прычыну. Адсутнасць добрага і правільнага кіно. Так, менавіта кіно. Падзеі 2020-го Давыдзька пабачыў у жанры фэнтэзі. Нібыта нейкі монстр нарабіў жучкоў, тыя праз радыё пазапаўзалі ў галовы беларусам, а яны, ужо пад уплывам жучкоў, пабралі бел-чырвона-белыя сцягі і пайшлі на пратэсты. Вось такія, аказваюцца, жукі ў галовах беларусаў. Ці не асацыяцыя з вусатым тараканам навеяла Давыдзьку? Геннадзь Браніславович, вы, вядома, артыст заслужаны, але не прымайце больш таго, што вы там прымаеце, а то яшчэ што ў галаву запаўзе, і гэта зробіцца ўжо небяспечным для атачэння. А ўсё пачалося з таго, што Мінкульт пакрыўдзіўся. Са студзеня абвешчаны конкурс на здымкі кіно з дзяржаўным падтрыманнем. Але бяда, у катэгорыю пра гэтак званы гераізм сілавікоў ніхто заявак не даслаў. Мінкульт надзей не губляе, але сцэнароў брак. Можа таму, што брак і гераізму, а паказаць садыстаў і забойцаў рэжыму героямі можа толькі Давыдзька з жукамі ў галаве. Хаця можна звярнуцца па сцэнар да нявесткі Лукашэнкі, аўтаркі шансонаў Ганны Сялук. Жанчына таленавітая, за 2 гады больш за 100 песень напісала. Там і гімн пракуратуры, і песня хвала пра Менскага маторнага заводу, і палацу рэспублікі. Ёсць і прысвячэнні свёкру, толькі чаго, ах, Аляксандр варты. Проста тразды слязам не вераць. Нават сваё радыё-шансон хутка адкрывае. Кругладзённая. Стала лаўрэаткаю расійскай узнагароды «Шансон года» 2024. Што праўда, давала ўзнагароду радыё, якое належыць сябруку Лукашэнкі Міхаілу Гуцэрэеву. Ну, але гэта дэталі. Таму у духу шансону Сялук, можа б, і напісала за, як кажуць, умераную плату сцэнарык пра гераізм сілавікоў. Таленавіты чалавек, ён жа таленавіты ва ўсім. Можна яшчэ ў кампанію сцэнарыстаў узяць прапагандыстаў. Мяркую, Грыша Азаронак і прыпявака Лебедзева цалкам надаюцца. Вось што апошняя заявіла на гэтым тыдні. Я за тое, каб быць радыкальным у стасунку да нашых апанентаў, бо яны нас шкадаваць не будуць. І падзеі ў 2020 годзе, калі нешта адбудзецца, ім павінны падацца казкаю. Іх трэба знішчаць, іх трэба забіваць. Яшчэ прапагандыстка дадае, што садысты-сілавікі ў 2020-м усё рабілі правільна. Але адным яна незадаволеная. Трэба было, кажа, мацней. Што ж, чым не сцэнар на фільм пра гэтак званы гераізм сілавікоў? А я вярнуся да словаў Лебедзевай. Іх з песні і са сцэнара не выкінеш. Знішчаць і забіваць беларусаў. Гэта кажа рот рэжыму. Словы на турэмны тэрмін. А я гляджу на яе і міжвольна уяўляю у форме СС. Яна была выдатнай супрацоўніцай якога-небудзь Аўшвіцу.
дай магчымасць і будзе з усмешкаю здзіраць чалавека з кору. Ды што там будзе? Яны гэта паспяхова рабілі і робяць у лукашэнкаўскіх лагерах. Катуюць і забіваюць. Вось толькі нешта пра гэты гераізм ніхто кіно здымаць не хоча. Даносы на блізкіх, суседзяў, знаёмых і незнаёмых. На гэтым тыдні беларускую медыяпрастору ўзарваў зліў ад кіберпартызанаў. Ініцыятыва ўзламала сайт КДБ і апублікавала звароты, якія дасылалі лукашэнкаўскім чэкістам цягам амаль 10 апошніх гадоў. Сабралася ажно каля 40 000 паведамленняў, сярод іх нямала менавіта даносаў. Згодна з грамадзянскую пазіцыяй або дзеля помсты ці асабістай выгады. Беларусы, як вынікае з апублікаваных кіберпартызанамі зваротаў у КДБ, даносілі не толькі на актывістаў і палітыкаў, але і звычайных асобаў, незнаёмых і знаёмых, ды нават на сваіх сямейнікаў. Гэтак жонка беларускага бізнесоўца Ігора Кушнерскага, Алена, летась паведаміла чэкістам, што ейны муж перадае грошы Паўлу Латушку ды іншым апанентам рэжыму. Нема сэнсу пісаць даносы, калі на іх ніхто не рэагуе і калі яны не даходзяць да практычнай рэалізацыі, да пакарання таго, супраць каго гэтыя даносы ладзяцца. Калі ў краіне з'яўляецца сітуацыя масавых рэпрэсій, вось тады з'яўляецца масавы попыт, і тады заўсёды ў такім разе з'яўляецца і прапанова. Знайшліся ў злітай кіберпартызанамі базе зваротаў і імёны асобаў, звязаных з беларускімі дэмакратычнымі сіламі. Сярод іх апынуўся і ўжо былы кандыдат у каардынацыйную раду Павел Бялюцін. Паводле злітых кіберпартызанамі звестак, яшчэ ў 2017 годзе ён данёс чэкістам на палітычнага вязня Мікалая Аўтуховіча, які цяпер адбывае 25-гадовае пакаранне. Маўляў, той рыхтаваў спробу ўзброенага захопу ўлады. За ўчынак 7-гадовай даўніны цяпер Бялюціна не толькі выключылі з выбарчага спісу «Салідарнасць», але і шэрагу сябраў партыі «Народная грамада». Усе тыя, хто супрацоўнічае ці жадае супрацоўнічаць з КДБ ці з рэжымам, яны бачаць, што іх дадзеныя могуць быць спакойна апублічаны. Гэты дадзеныя яны не вельмі сур'ёзна абаронены ні КДБ, ні іншымі структурамі рэжыма. Гэта можна атрымоўваць в прынцыпе не вельмі складаным спосабам. Таму гэта паказчык проста, як нават КДБ ставяцца да сваіх людзей. Аднак не толькі беларусы выступалі інфарматарамі КДБ. Даносы лукашэнкаўскім спецслужбам дасылалі і грамадзяне Расіі, Украіны ды некаторых краінаў еўразвязу. Яны таксама прапаноўвалі чэкістам свае паслугі і заклікалі да супрацы з імі. Паглядзець базу зваротаў у КДБ цяпер можна і на адмысловай інтэрнэт-старонцы danos.blackmap.org. У Беларусі для гэтага трэба карыстацца VPN-ам. Гаспадарства, пра гэтую тэму паразмаўляем з даследнікам сталінскіх рэпрэсіяў. Ігар Станкевіч ужо ў студыі. Прывітанне. Прывітанне, Сергей. Ігар, даследнік сталінскіх рэпрэсіяў не выпадкова тут у нашай студыі, таму што ўсё гэта, вядома, што нагадвае нашу і беларускую, і агулам савецкую гісторыю. 39 561 ліст даслалі ў КДБ. Вядома, не ўсё гэта даносы, але ўсё ж такі ўражвае гэта лічба ці не? Шчыра кажучы, не вельмі ўражвае, таму што, па-першае, вы ўжо самі сказалі, што гэта далёка не ўсе даносы. Больш таго, я знайшоў там свае звароты. Звароты, каб КДБ мне даў інфармацыю на маіх рэпрэсаваных сваякоў. Больш таго, у гэтай базе гэта не цалкам, не поўная база, таму што я не знайшоў звароты людзей, якія ўваходзілі, напрыклад, у маю ініцыятыву па ўшанаванні памяці рэпрэсаваных, таму што гэтыя даносы былі скіраваныя менавіта па пошце. І шэраг зваротаў я таксама пісаў па пошце. І гэтых зваротаў менавіта няма. Зваротаў, не даносаў, так? Да, менавіта зваротаў. Таму што людзі, тое, што мяне цікавіла, я з гэтай базы выцягнуў, людзі шукаюць звесткі пра сваіх рэпрэсаваных у сталінскія часы продкаў. Чаму гэта так складана знаходзіць гэтыя звесткі таго, што было ўжо вельмі даўно? Таму што чэкісты гэта тыя, хто ўзяў гэту спадчыну, сённяшнія чэкісты лукашэнкаўскія. А яны ніколі не выракаліся гэтай спадчыны, яны працягваюць святкаваць
дзень утварэння, калі вось менавіта стварылася ЧК. Больш таго, калі не памыляюся, ў 97 годзе Лукашенко сказаў, што архівы не будзем адчыняць, і нечага тут нам плявузгаць на гэтых супрацоўнікаў служб бяспекі, таму што яны чыстыя. А насамрэч была невялікая фортка на пачатку 90-х гадоў, калі архівы крышачку прыадчынілі дзверы для нашчадкаў, а потым, калі прыйшоў да ўлады Лукашенко, архівы хуценька зачыніліся. Больш таго, нацыянальны архіў, які ствараў з пачатку 90-х ствараў базу рэпрэсаваных, і гэта база спачатку мусіла быць адчыненай, і людзі туды маглі звяртацца, атрымліваць звесткі. У 18 годзе нацыянальны архіў гэтую базу незаконна схаваў ад людзей. Зараз да яе маюць доступ толькі 2 чалавекі. Украіна адкрыла свае архівы, і вядома, што калі акупацыя мела распачацца, на шчасце, не распачалася ў гэтым рэгіёне, але калі акупанты ішлі ва ўкраіну, то першае, што яны рабілі, нішчылі архівы. Гэта тое, што таксама вельмі неабходна для іх, відавочна, нейкія дадзеныя і звесткі, якія там захоўваюцца. Усё ж такі, вось калі гляджу на гэты зліў, не менш за 100 чалавек прапанавалі супрацу КДБ. 100 чалавек — гэта таксама лічба, якая павінна... Мне падаецца, што гэта не надта вялікая лічба. Больш таго, калі проста ўзгадваць сталінскія часы, то ў розных калектывах існавалі такія штатныя, па сутнасці, даносчыкі. Да? А сённяшнія... Інфарматары. Інфарматары, да. Сёння, я так мяркую, што сёння гэтую ролю выконваюць вось гэтыя намеснікі па ідэалогіі. Таму што якая ў іх, па сутнасці, функцыя? Выяўляць тых, хто не згодны, не лаяльны, і звальняць з працы. Ну, чаму гэта не даносчыкі? То бок, па сутнасці, у кожным калектыве, на кожным прадпрыемстве гаворка ідзе пра тое, што не пра ўсё варта і можна казаць тое, што ты думаеш. На жаль, сёння ў Беларусі ўмовы такія, што калі ты з чымсьці не згодны, ты лепей трымай язык за зубамі. А што тычыцца вось тых даносаў, якія ўсё ж такі з'явіліся, падпісаныя палітыкамі, прынамсі так мы будзем гаварыць, не будзем казаць, што яны гэта пісалі, якія хацелі балатавацца нават у каардынацыйную раду. Іх выкінулі са спісаў. Яны кажуць, што не маюць да гэтага дачынення, бо хтосьці з іх тэхнікі альбо з іх мэйла мог напісаць гэта. У такой сітуацыі як гэта даказваць? Пытанне насамрэч складанае, таму што якім чынам гэта верыфікаваць? Апроч таго, што там твои дадзеныя... Слова супраць слова, так? Слова супраць слова, калі толькі можа выкарыстаць паліграф, але я не ўпэўнены, што... Што ён таксама не 100%. У гэтай сітуацыі сапраўды вельмі складана, бо ведаю, калі была праведзена ілюстрацыя ў Польшчы, я асабіста сам займаўся таксама гэтай тэмай, і назіраў за тым, што былі напісаныя і фіктыўныя даносы дзеля таго, каб ачарніць людзей, укладзеныя ў іх тэчкі. У гэтай сітуацыі ці гэта такое відавочнае, калі працуеш у архівах? З гэтым я пакуль не сутыкаўся, але вядома, што і досыць знакамітыя людзі пісалі даносы. Не скажу, што ўсе, але атмасфера была такая, што асабліва, калі ты трапляў за краты, асабліва, калі ты трапляў у НКВД, то выбар быў такі: альбо твоё жыццё, альбо ты мусіш даносіць на кагосьці. Іншая справа, што, напрыклад, калі я чытаў пратаколы допытаў, напрыклад, сваіх рэпрэсаваных продкаў, у мне 12 чалавек расстраляных, а агулам 30 рэпрэсаваных, і іншыя справы я чытаў, далёка не заўсёды людзі даносілі. Проста яны маглі называць сваіх сваякоў, а сістэма працавала такім чынам, што ім прасцей, у іх быў план, які трэба было даведзены зверху, які трэба было выконваць. І яны ішлі па карацейшаму шляху. То бок яны арыштоўвалі тых, хто бы бліжэй быў, пра каго ўжо штосьці вядома, чым разбірацца з гэтымі даносамі. Так было тады. Таму што самі даносы, яны крышачку марудзілі працу сістэмы, таму што з імі трэба было разбірацца, з імі трэба было спаткацца са сведкамі. А тут, як тады, калі не памыляюся, Вышынскі казаў, гэта пракурор Савецкага Саюзу,
што крытэрыем ісціны гэта было прызнанне чалавека ў тым, што ён штосьці зрабіў супраць дзяржавы. Ігор, таксама вы складаеце базу катаў тых, хто гэтым займаўся. А ці базу даносчыкаў, партрэт даносчыка можна нейкім чынам стварыць? Сённяшніх? Сённяшніх... На падставе з гістарычных, вось, досведу гістарычнага. Спачатку трэба разабрацца з катамі, таму што ситуация такая, что не люди, не знизу гэта ініцыявалі, да? Гэта быў запад зверху, запад дзяржавы, запад першых асобаў. І нават, дарэчы, у крымінальным кодексе Савецкага Саюза быў артыкул за неданясенне. І калі ты не даносіў, ты мог нават, цябе маглі нават расстраляць. І ў 1939 годзе вось гэтая запушчаная зверху сістэма працавала настолькі моцна, што Сталін загадаў спыніць гэта, таму што ён сказаў, што гэтыя даносчыкі распаясаліся. Тут па сутнасці у мяне ўзнікае ўвогуле пытанне пра тое, што даносчыкі гэта таксама ахвяры гэтай сістэмы. Больш таго, нават у тых гісторыях, якія мне давялося сабраць па воршы, у мяне ёсць вельмі яскравая гісторыя першага сакратара райкома камуністычнай партыі Романа Соскіна, які з 1935 года пісаў даносы. І ў адным з даносах ён напісаў, што ў воршы 8 тысяч ворагаў народа. І вось лёс склаўся так, што ў 37-м яго арыштавалі, ў 38-м яго расстралялі ў Менску, у 38-м арыштавалі ягоную жонку, выслалі ў Казахстан, а дзеці трапілі ў дзіцячы дамок. Таму чалавек працаваў на сістэму, аддана, шчыра, магчыма, не ведаю, шчыра ці не шчыра, але гэта паказнік таго, што калі ты ў гэта ўпісваешся, то рыхтуйся да таго, што ты сам рана ці позна можаш стаць гэтай ахвярай. Бо не можаш быць добрым для гэтай сістэмы. Сістэма цябе выкарыстоўвае і выкідвае з гэтага ўсяго. Таксама, калі чытаеш вельмі часта дакументы альбо мастацкія творы тых, хто апрацаваў гэтыя дакументы, таго ж Салжаніцына, гэта таксама ёсць архіпелаг ГУЛАГу, пра тое, што часта даносчыкамі робяцца нашыя найбліжшыя асобы. І гэта, ці з гэтым таксама давялося сутыкнуцца? Я буду абапірацца на бацька на дачку піша. Было такое, і нават у Савецкім Саюзе была такая распаўсюджаны прыклад, гэта Паўлік Марозаў, які данёс на сваіх сваякоў, што яны кулакі, хаваюць зярно, і яго забілі. І ў пэўны час гэтую гісторыю выкарыстоўвалі ў прапагандысцкіх мэтах, але потым улады зразумелі, што сеяць варожасць у сям'і, гэта проста працуе супраць іх. Яны скончылі, яны перасталі выцягваць гэтыя гісторыі, і яны пачалі пакрысе іх замяняць, напрыклад, больш станоўчымі, там, Цімур і яго каманда, ну і гэтак далей. Але ўсё ж такі выпадкі ёсць. У сітуацыі сённяшняй Беларусі таксама ў сем'ях ёсць тыя, якія ў 20-м годзе выйшлі на пратэсты, а ёсць тыя, хто падтрымалі рэжым, так званыя бацькі. У гэтай сітуацыі ці ёсць надзея на нейкае паяднанне? Гэта даволі складаны шлях да паяднання, таму што трэба будзе гэта прызнаваць, трэба ў пэўнай ступені гэта каяцца, у гэтым каяцца. І гэта таксама, на гэта мусіць быць воля, палітычная воля, а тых, хто будзе кіраваць. Пытанне люстрацыі? У тым ліку. Таму што нават у той жа Польшы... Не пройдзеная да канца. Не пройдзеная да канца, а ў нас яна нават не пачыналася. У гэтай сітуацыі вельмі складана, калі мы глядзім пра тое, што мы не разлічыліся з савецкім мінулым, а ў нас ужо ў сучаснай гісторыі накопліваецца такая велічэзная база. З'яўляюцца таксама ў сучаснай літаратуры, як там у Сашы Філіпенкі, ціхары, творы ці Ўладзімір Некляеў, дзе знаходзяцца КДБшнікі ў ягонай кватэры, і ён увесь час мусіць быць з імі побач. Словы Зянона Пазняка, што паўсюль агенты маюць сэнс. Калі паглядзець на гісторыю беларускай міграцыі міжваеннай, то асабліва палітычнай міграцыі, то там таксама было шмат агентаў, і былі людзі, якія супрацоўнічалі шчыра, таму што верылі ў светлую ідэю і пабудаванне нацыянальнай рэспублікі ў СССР.
Што з імі сталася, мы ведаем. Да? Хтосьці, напрыклад, Францішак Аляхновіч, калі прыехаў у Савецкі Саюз, трапіў у лагеры. Тарашкевіч, які таксама верыў у БССР, яго расстралялі. Таму тое, што гэтыя шпіёны, ціхары сёння могуць быць вакол нас, ну так, сапраўды, гэта рэчаіснасць. І мы разумеем, што ў дзяржавы ёсць рэсурсы, каб утрымліваць такую сетку. Як не ўпасці ў параною ў гэтым усім, бо ўсё ж такі пачынаеш думаць пра тое, а што калі раптам дзесьці ты ідзеш з кімсьці умоўна папіць піва, а там сядзіць чалавек, які ўсё збірае і даносіць куды трэба. Я сутыкаюся вот на адной пляцоўцы, да нас прыходзіць чалавек, на якога мне сказалі, што магчыма ён супрацоўнічае. Ён сам кажа, І таксама пішуць у прыват, у месенджер, што будьце асцярожныя з гэтым чалавекам, які прыходзіць да вас на інтэрв'ю, будьце асцярожны з тым, але гэта тое, што маю я толькі з гэтага месенджера. Я не магу абвінавачваць з гэтых людзей. Я таксама не магу абвінавачваць, і я разумею, што магчыма, немагчыма жыць у параноі. Таму, мне падаецца, варта працягваць рабіць тое, у чым ты перакананы і што ты лічыш годным. Рабіць годную справу, патрэбную для беларусаў і Беларусі, і гэта самае галоўнае. Ну і нікуды нічога не даносіць. Гэта адзіны рэцэпт, бо гуляць, заігрываць з такімі рэжымамі не атрымаецца. Дзякуй за гэтую размову. Даследнік сталінскіх рэпрэсій Ігор Станкевіч у студыі. Лукашэнкаўскія сілавікі зноў пайшлі па прадпрыемствах Ліды. Гэтым разам учынілі аблаву на лакафарбе і малочна-кансервавым камбінаце. Мясцовы праўладны тэлеграм-канал паведаміў, што людзей затрымлівалі за распаўсюд гэтак званых экстрэмісцкіх матэрыялаў. Але ж колькасці арыштаваных ды іхнага далейшага лёсу не агучылі. Пра іншыя навіны тыдня за 100 секундаў. У адміністрацыі Лукашэнкі заявілі аб праблемах з ростам экспарту беларускай прадукцыі. Прычына таму, паводле навесніка кіраўніка гэтай структуры Александра Егорова, безыніцыятыўнасць прадпрыемстваў. Чыноўнік заявіў, што вытворцы недастаткова актыўна прасоўваюць сваю прадукцыю на расійскім рынку або не гатовыя ладзіць сэрвіснае абслугоўванне. Лукашенко даручыў чыноўнікам узяць пад жорсткі кантроль правядзення выпускных вечароў. Сама абвешчаны кіраўнік Беларусі абурыўся, што гэтая падзея ўсё больш ператвараецца ў стата-шоу з лімузінамі і наведваннем забаўляльных установаў. Незадаволеных якасцю беларускіх дарогаў заклікаюць тэлефанаваць на адмысловую гарачую лінію пры міністэрстве ўнутраных справаў. У ведамстве абяцаюць, пасля апрацавання паведамлення ўсе хібы дарожнага пакрыцця будуць аператыўна выпраўляцца. Страхавых аферыстаў затрымалі сілавікі на Магілёўшчыне. Аформіўшы дамовы добраахвотнага страхавання ад няшчасных выпадкаў, яны наўмысна наносілі сабе траўмы пальцаў на руках і нагах. Вытрымліваць боль дапамагалі болесуцішальныя препараты. За 2 гады група аферыстаў, куды ўваходзілі 9 асобаў, атрымала такім шляхам больш за 500 000 рублёў. Беларускія мытнікі выявілі на мяжы нелегальную партыю польскіх яблык, а амаль 1500 тонаў гародніны праз тэрыторыю нашай краіны мусілі трапіць у Расію. Аднак паводле дакументаў, якія мелі пры сабе перавознікі, атрымаць нібыта малдаўскія яблыкі, меліся суб'екты ў Казахстане і Кыргызстане. Супрацьзнанага абаронцы Курапатаў, палітычнага вязня Змітра Дашкевіча, завялі новую крымінальную справу. Цяпер яго вінавацяць нібыта ў рыхтаванні або ўдзеле ў дзеяннях, што груба парушаюць грамадскі парадак. Праз 2 месяцы Змітр Дашкевіч, якому раней агулам прысудзілі 2,5 гады калоніі, меўся выйсці на волю. На гэтым тыдні Лукашенко збіраў камяні па палях. Паехаў на Магілёўшчыну ў адведкі, хаця гэтым разам візіт больш нагадваў неабходнасць даказаць сабе, што беларусы ад яго у захапленні. Сустракаюць узурпатара і сагналі туды бюджэтнікаў, раздалі дзяржаўныя сцяжкі, трэба было ўсміхацца і памахваць. Гавораць салодкія словы і дораць падарункі. Нагадала гэта прыезд барына да прыгонных сялянаў, якіх той прыбыў павучыць жыццё, а таксама паслухаць, як люд крычыць: «Мы вас любім!» Народ пакрычаў, барын з'ехаў, праблемы засталіся. А ёсць і яшчэ на што звярнуць увагу. Узурпатар нават выбраўся на закупую, нібы вясковую аўталаўку, і лядоўні, і малако, і каўбасы, чаго там толькі не было. Пытанне:
колькі такіх машынаў і з такім жа таварам даязджае да вяскоўцаў не перад тэлекамерамі і Лукашэнкам. Я асабіста ездзіў па Магілёўшчыне ў часе здымак праграмы «Белсат едзе», і бабулькі распавядалі, як да іх мала што даязджае. І калі ўжо, то нярэдка проста пратэрмінаваная. Агледзеў барын і новы цэнтр культуры ў Касцюковічах, толькі адкрыты ў 2021 годзе. Лукашенко тут зазначыў: там, дзе патрэбны цэнтр добры, там не павінна быць перабольшванняў і палацаў. Вось гэта галоўнае, бо грошай лішніх няма. Натуральна, якія ж палацы? Грошай няма, бо не хопіць на пабудову сапраўдных палацаў для самога Лукашэнкі. Вы ў гаспадарства бачылі нашае расследаванне пра новую рэзідэнцыю Лукашэнкі, якую ён пачаў будаваць сабе на ўсялякі аварыйны выпадак у Краснай Паляне каля Сочы ў Расіі? Калі не, то абавязкова паглядзіце на нашым YouTube-канале. Вось дзе палацы і куды патрэбныя дзесяткі мільёнаў долараў. Ну, але ж гэта іншае. Гэта у Касцюковічах узурпатар ходзіць і журыць чыноўнікаў, што тыя не так грошы выдаткоўваюць. Маўляў, лепш бы на заробкі людзям аддалі. Ну дык яны ж з вас бяруць прыклад. Падайце. Гэтым разам Лукашенко быў без шпіца. Звярнуў я на гэта ўвагу, хіба перад народам крыху нязручна, бо бываў шпіц Умка і не ў такіх месцах, і на хакеі, і на вайсковым палігоне, і сядзеў на стале ў часе прыёмаў, сустракаў прэзідэнтаў, наведваў Большой тэатр у Маскве, а нават ездзіў у адмысловым вазку у Самаркандзе, а вазіла яго асабістая доктарка Лукашэнкі Святлана Канашенка. На Магілёўшчыну шпіц не паехаў, у ролі Умкі выступіў, з усяго было відаць вельмі ахвоча міністр сельскай гаспадаркі. З'явіліся кадры, як барын Лукашенко ходзіць па полі і раптам загадвае: «А дзе міністр? Шукай зерне!» І той, Сергей Барташ, не горш за якога сабачку, кідаецца ў ногі і пачынае рукамі раскопваць зямлю ў пошуках зерня. Галоўнае, каб гаспадар быў задаволены. Не раззлаваўся і не даў выспятку. Добры сабака. Ой, міністр. Як кажуць, такога вам прэзідэнта, на якога вы заслужылі. Палачку прынеслі, зямлю пакапалі, паклоны парабілі. Паехаў, а вы жывіце. Сорамна. Толькі спачатку, а потым прызвычайваешся. Вось былы міністр унутраных справаў і памочнік Лукашэнкі па Гарадзеншчыне Юрый Караеў увогуле заявіў, што замяняць уладу гэта не для Беларусі. Працытую: «Усё гэта пярэчыць нашаму савецкаму, нашаму славянскаму, нашаму еўраазіяцкаму духу і менталітэту, дзе ў гісторыі зусім па-іншаму складвалася. І мы гэты шлях намацалі, калі ў нас моцны кіраўнік рэспублікі, якога народ выбраў». Таварыш Караеў, народ ведае лепш, ці выбраў. Вы яму не нагадваеце бясконца, нібы сябе саміх пераконваеце. Ну і пра савецкі ці еўраазіяцкі менталітэт. Безумоўна, вам відней, толькі вось пра славянства крыху пачытайце. Гэта не толькі рускі мір, і змена ўлады там у нас была нормай. Ну і не вам, нас, еўрапейцаў, павучаць славянству. Хто вы там? Асецінец паводле паходжання? Дык згадайце пра сваю радзіму, акупаваную Расіяй, і пра свабоду, якую вы прадалі за пасаду. У Бога на плячы шаўрон з украінскім сцягам. З такім саюзнікам жыццё дакладна пераможа смерць, кажа Владзімір Зялёнскі на Вялікдзень. А Украіна працягвае змаганне. Міністр замежных справаў Вялікай Брытаніі Дэвід Кэмеран у Кіеве на гэтым тыдні паабяцаў перадаць вайсковую дапамогу на амаль 4 мільярды долараў. Ды заявіў, што Украіна мае права наносіць удары брытанскай зброяй па тэрыторыі Расіі. Заходнія саюзнікі абяцаюць наладзіць алгарытмы паставак зброі, а самалёты F-16 мусяць з'явіцца ўжо на фронце сёлета. Але шмат часу страчана, і Расія вельмі марудна, але дзе-нідзе прасоўваецца наперад. Міністр замежных справаў Украіны Дмытро Кулеба заявіў пра магчымасць мірных перамоваў з агрэсарам. Што гэта? Крок адчаю ці, хутчэй, палітычная гульня? Владислав Корсак.
Донецкая вобласць пад ударам і пагрозаю захопу расейцамі. Акупантам удалося замацавацца ў Ачарэтыне, захапіць некалькі паселішчаў у яго ваколіцах. Были боестолкновения, Россия имела тактический успех. Действительно, им удалось выйти на полосу как раз Бердичи, Керамик и Очеретино. Захватить там определенные высоты. Попытались расширить плацдарм, то есть далее российские войска занялись укреплением флангов, ведь они в уязвимой позиции находились. Пока они пытались укрепить фланги, украинские войска провели ряд контратак и немного улучшили позиции украинских сил и ухудшили российских. Соответственно, бои там дальше продолжаются, что необходимо понимать, что такими действиями удалось блокировать дальнейшее расползание российского наступления. Тым не менш існуе сур'ёзная пагроза захопу расейцамі стратэгічна важнага часавага яру, гэтак званай брамы Донбасу. Паводле прадстаўніка галоўнага ўправлення выведкі ўкраіны Вадзіма Скібіцкага, пытанне не ў тым, ці страцяць украінцы мястэчка, а калі. Вядома, не сёння ці заўтра, але ўсё залежыць ад нашых рэзерваў і запасаў. Нашая праблема вельмі простая, у нас няма зброі. Вайсковы аналітык Ян Мацвеев мяркуе, што гэта ў нечым палітычная заява, каб, маўляў, прыспешыць пастаўкі ўзбраенняў ад заходніх саюзнікаў, але і праблемы на фронте відавочныя. Многое то, что он говорит, это абсолютная правда, да, несмотря на то, что он как бы заместитель начальника разведки, а верить разведчикам все-таки, наверное, на 100% не стоит, на то они разведчики. Но то, что май – это самый тяжелый месяц с начала вторжения, это факт, потому что у украинской армии накопился вот этот дефицит всего, что только возможно, да, и боеприпасов, и техники, и с личным составом, естественно, проблемы, которые из этого вытекают, и усталость огромная. При этом российская армия понимает, что положение ВСУ тяжелое и дополнительно давит. Да, все вот эти поставки, которые американские, там, британские, немецкие, они пока не дошли в нужном объеме. На гэтым тыдні ўпершыню за доўгі час у Киеве загаварылі пра магчымыя мірныя перамовы з Расіяй, але з загаворкамі. Кіраўнік мясцовай дыпламатыі Дмытро Кулеба назваў два чыннікі, што могуць прывесці да такога дыялогу. Першы – гэта поспех на поле бою. Другі – гэта калі ў нас будзе кааліцыя краінаў, якія падзяляюць аднолькавыя прынцыпы і падыходы. Дзеля стварэння такой кааліцыі Украіна возьме ўдзел у глобальным саміце міру, які пройдзе ў сярэдзіне чэрвеня у Женеве. Когда мы говорим о переговорах, то это, в общем-то, вполне конкретная вещь. О выполнении украинской формулы мира, формировании поддержки Украины в этом вопросе. Более того, поскольку там есть страны, которые или выступали даже как союзники России, или занимали нейтральную позицию, их переведение на поддержку украинской формулы мира. И вот с этим, в этих уже условиях, вот когда есть консенсус, вот с этим консенсусом уже говорить с Россией. У саміце возьмуць удзел дэлегацыі са 160 краінаў. Расіі не запрасілі. Украінскі бок не бачыць гарантыяў, што тая будзе дзеяць у духу добрай волі. Глобальний саміт миру відбудеться і має стати успішним, як би його не намагались зірвати. Путін не хоче миру, він божевільний. У далейшым прыкладам для умоўнай мірнай дамовы мог бы паслужыць фармат падпісанай у ліпені 2022 збожжавай угоды. Украина с Россией прямо не подписала ничего, от слова совсем. Была такая сделка. 2 листика бумаги. На одном Украина и ООН, Турция. И на другом Россия, ООН, Турция. Мы можем сделать такую же самую приблизительно аналогичную историю, когда на одном листике бумаги будет, с одной стороны, Украина, но гарантами выступает США, Китай, на другом листике Россия, гаранты США и Китай. Тогда это может действительно взлететь. То есть пока есть к этому подоплеки. Расійскія чыноўнікі спасылаюцца на тое, што Швейцарыя далучылася да заходняга санкцыйнага ціску і таму не можа быць нейтральным пасярэднікам. Афіцыйная пазіцыя Москвы, размовы пра мір без удзелу Расіі бессэнсоўная. Понятно, что она не хочет. Она хочет продвигаться дальше, время работает на нее. Единственный вариант, когда будет патовая ситуация, когда ни одна из сторон не может больше наступать, только будут позиционные бои,
тогда, скорее всего, и будет начало процесса мирных переговоров. Пакуль не ясна, ці здолеюць удзельнікі жэнеўскай сустрэчы прымусіць Крэмль да міру, асабліва на фоне расійскіх поспехаў, якімі б дробнымі ці малакаштоўнымі тыя б не былі. Нету одного какого-то средства, которое может остановить. Да? То есть выгрызание почвы из-под ног у грунта, да, там, из-под ног у Путина и России. Да? То есть вопрос о его легитимности, который то, что задает Европарламент, да, и уже признает, что парламентская ассамблея Совета Европы, это то, что выгрызает у него тоже легитимность. С одной стороны, санкционное давление, которое, кстати, тоже в силу того, что оно, скажем так, не систематичное и не полное, не все, да, тоже поэтому оно и позволяет находить какие-то обходы и вторичные санкции, которые не настолько сильно работают, и военное поражение, естественно. На саміт міру ў Швейцарыі запрасілі Кітай, але там, маўляў, яшчэ думаюць, ці браць удзел. В Китае у власти, какие бы они ни были, коммунисты. Коммунисты, они догматики. И для Китая война, которая происходит в Украине, это война с Западом. Ограничение помощи, да, может наступить, но за это Китай будет еще и торговаться, да, в определенном плане и что-то выторговывать. А в большом таком кардинального изменения нет, его не будет. Калі Захад усё ж здолее глобальна дамовіцца з Кітаем, то акурат у апошняга дастаткова рычагоў ціску на путінскую Россию. Если Китаю будет интересен мир, то он сможет надавить на Путина, лично Си Цзиньпинь, там, условно, на Владимира. Пора останавливать. Если Владимир по каким-то причинам, Владимир Путин, не захочет останавливаться, то Китай может заблокировать перемещение грузов, товаров, микроэлектроники, всего. Вот просто всего, и это будет очень болезненно для Российской Федерации. На сёння Киев афіцыйна проста не можа весці перамоваў з агрэсарам. Пасля залучэння ў склад Расіі некаторых украінскіх тэрыторый у верасні 22-го Владзімір Зеленскі праз пастанову Рады бяспекі фактычна забараніў перамовы з Пуціним. Гэта магло быць звязана з паспяховым тады контрударам украінскіх войскаў, што неўзабаве пасля гэтага вызвалілі Херсон. Зеленскі афіцыйна свайго меркавання не мяняў. Да гэтага бакі сустракаліся ў пачатку поўнамаштабнага ўварвання, калі расейцы стаялі каля Кіева, у Беларусі прайшлі 3 раунды размоваў, што прывялі толькі да арганізацыі гуманітарных калідораў. Усе далейшыя перамовы з часам зайшлі ў тупік праз непрымальныя для Украіны патрабаванні агрэсара. Уладзіслаў Корсак, Белсат. Застаемся ва ўкраіне, але накіруемся да беларусаў, якія не толькі змагаюцца поруч з украінскімі ваярамі, але і дапамагаюць абаронцам Украіны. Мой калега Роман Пушкін завітаў да беларускай праваабаронцы Тацяны Гацуры-Яворскай, якая адкрыла пад Кіевам рэабілітацыйны цэнтр. Праца скіраваная на змяншэнне негатыўных наступстваў вайны, дапамогу былым вайсковым вярнуцца да мірнага жыцця. Рэабілітацыйны цэнтр «Ланка» – звяно з украінскай мовы для валанцёраў і кліентаў стаў новым часовым домам. У будынку ўсё пабудавана на роўных адносінах. У нас тут няма ніякіх прыбіральшчыкаў, гатавальшчыкаў. Гэта мы ўсё робім самі. Гэта таксама частка рэабілітацыі. Заснавальніца цэнтру Тацяна Гацура-Яворская праваабаронца былая палітвязанка. Калі ў 2020 годзе Лукашенко распавядаў беларусам, што ковіда ў краіне няма, грамадскае аб'яднанне «Звяно», якім кіравала жанчына, фіксавала гераічную працу медыкаў. Прысвечаная прыхаванай трагедыі выстава «Машына дыхае, а я не» праіснавала 1 дзень. 5 актывістаў «Звяна», у тым ліку Тацяну, арыштавалі. Яе вінавацілі ў фінансаванні пратэстаў, шантажавалі ціскам на блізкіх. В таких крызовых ситуациях, як в Беларуси после 2020 года, ці в Украине, не хочется говорить с 2022 года, потому что война с 2014 года, в принципе, ідзе. Важно, каб люди дапамагали, каб люди просто не збегали от проблем, а дапамагали адзін аднаму і дзяржаве вырашаць этой проблемы.
У выніку сям'і ўдалося збегчы з краіны. Неўзабаве здолела эвакуявацца ва ўкраіну і Тацяна. Там з пачаткам поўнамаштабнай вайны дапамагае абаронцам. Першае, што я рабіла, калі я прыехала в Украіну, то разам з іншымі беларусамі мы дапамагалі медзакладам украінскім. З 2 гады мы займаліся тым, што закупалі для украінскіх лікарень самі вак-апараты. І ў 22-м, 23-м і 24-м годзе мы давозілі расходныя матэрыялы да гэтых вак-апаратаў па лікарнях. Это новая была тэхналогія. І гэта альтэрнатыва звычайным перевязкам. Усе сродкі на закупку медабсталявання Тацяна з калегамі збіраюць онлайн. Большая частка ахвяраванняў прыходзіць ад суайчыннікаў. Это вельмі дорага, і это все было сабрана краундфаундом. Першы збор был, по-моему, на 40 тысяч евро, и он закрылся просто за несколько месяцев. Великий внесок унесли белорусы Италии, потому что наши аппараты вытворчасці італійскай. Беларуская дыяспора в Італіі, яны вели перамовы з вытворцам гэтых апаратаў, і яны дамагліся просто спешал умоў. Гэтыя апараты прадавалі нам наўпрост без дыстрыб'ютара украінскага. Гэтак жа назбіралі на адкрыццё рэп-цэнтра. Усе паслугі для пастаяльцаў бясплатныя. Зараз Тацяна выйграла грант на абнаўленне пляцоўкі. Гэта будуць грантавыя грошы, на якія будзе аплачана праца псіхолагаў 2. Ганчарная майстэрня у нас з'явіцца ў блізкім часе. Таксама у нас тут яшчэ з'явяцца грядкі, дзе мы будзем садзіць розныя расліны і займацца трудатэрапіяй. 11-й год канфлікту і 3-й год поўнамаштабнай вайны. Незважаючы на гэта, паводле дадзеных украінскага праваабарончага цэнтру «Прынцып», каля паловы украінскіх жаўнераў самастойна шукаюць інфармацыю аб рэабілітацыі. Больш за 2/3 наогул выдаткоўваюць уласныя сродкі на лекаванне. Тут сталовая, мы тут обедаем, проводим час за гульнямі, палім камін. Цэнтр працуе крыху менш за год. Пабываў тут на рэабілітацыі ўжо не 1 десятак чалавек. Прымаюць тут людзей любой нацыянальнасці, абаронцаў Украіны. Максімум за раз заязджаюць 9. Цяпер 4, 3 беларусаў, 1 украінец. Заўтра там у нас майстар-клас з малявання. Прыязджае да нас мастачка, з якой мы малюем. Гэта можа быць нейкая лекцыя, якую нам чытаюць. Гэта можа быць, там, я не знаю, якосьці там тибетскі масаж. Плюс у кожнага ёсць свая індывідуальная тэрапія. У некага там ёсць па роскладу псіхолог, напэўна, да, з якімі ён займаецца. У некага ёсць абавязковае практыкаванне ЛФК, які ён мусіць рабіць. І чалавек сам як бы складае свой графік. Вайскоўцы аднаўляюцца ў цэнтры фізічна. Словамі прыходзілі. Прыходзілі пасля аперацыі з праблемамі з нагамі. Мініск прапрацоўвалі з адной дзяўчынай. Галоўнае, ім трэба прасціскаць, каб запусціць нармальную цыркуляцыю крыві. А таксама праходзіць і калайцатэрапію. Гэтак называюць час, праведзены з гэтым 4-лапым сябрам. Выгуляць ён можа ўсіх. Так што, в прынцыпе, можна сказаць, што калі казаць пра тэрапію, то ён проста старшы фахівец за выгулам людзей. Алексей праходзіў рэабілітацыю ў цэнтры ўзімку пасля ранення. Агнепальная ў ногу. Раён пад Мар'інкай, выхад на зачыстку пазіцый. Былі пэўныя праблемы са здароўем, прыехаў, каб іх вырашыць. І вельмі ўдзячны Тані і рэабілітацыйнаму цэнтру за тое, што далі такую магчымасць. Хлопец служыў у беларускім падраздзяленні інтэрнацыянальнага легіёна, а пазней пайшоў добраахвотнікам у штурмавое падраздзяленне ўзброеных сілаў. Спачатку это было штосьці накшталт аддзячыць народу, который мне дапамог, таму што калі я пасля пратэстаў уцякаў з краіны, я з'ехаў менавіта да Украіны. І да мяне тут паставіліся па-чалавечы, я пабачыў, што народ цудоўны, мне тут спадабалася. І не гледзячы на тое, што на момант пачатку паўнамаштабнай вайны я жыў у Грузіі, я адразу ж пачаў рабіць візу праз польскае консульства і прыехаў назад да Украіны. Алексей кажа, што украінскія паплечнікі па зброі і на 3-й год вайны здзіўляюцца ягонаму рашэнню.
З весны апошняга года па момант здачы Мар'інкі я там знаходзіўся непасрэдна ў Мар'інцы і працаваў на розных задачах у ваколіцах Мар'інкі. Так што гэта было маім апошнім месцам. Да гэта яшчэ быў у Северодонецку. Кожны раз адно і тое ж. Ты ацэнсоўваеш, што ў іх перавага па ўсіх кірунках. Як бы гэта не вельмі моцна паріць. Туды, едзеш на працу. Цяпер мужчына ўжо на фронце, а ўсходні напрамак. Наша здымачная група заспела яго ў апошні дзень адпачынку, калі ён вырашыў дапамагчы цэнтру з рамонтам разам са сваёй дзяўчынай. Шмат беларусаў тут, шмат беларусаў ваююць за Украіну, таму што яны разумеюць, што у нас агульны вораг, гэта Расія, і нам з ёй у любым выпадку трэба неяк разбірацца. Ён на такой пазіцыі, што не кожны чалавек зможа гэта рабіць штурмавіком і пехотай. А гэта вельмі патрэбная, вельмі важлівая пазіцыя. Таму, калі ён можа і калі ён хоча, калі ў яго яшчэ жаданне і нейкая моц, то чаму не? Ірына даўно дапамагае цэнтру. Дзяўчына эвакуявалася ў Кіеў з Беларусі ў 21 годзе. Я не адмовілася ад мары вольнай Беларусі, ад мэты вольнай Беларусі. І працягваю кожны дзень нешта рабіць, каб дайсці да таго моманту. Проста я з'ехала, таму што каб не сядзець у турме, напэўна, я нешта магу зрабіць яшчэ. Адпачынак, апека адмыслоўцаў і поўная забарона на алкаголь. Паводле Гацуры Яворскай у цэнтры не здзяйсняюць цудаў. Вельмі шмат залежыць ад волі кліента. Роман Пушкін, Всеволод Шлыков, Белсат, Украіна. Гэта тыдзень Сергеем Падсасонным і далей у праграме. Христос уваскрос. Праваслаўныя вернікі і частка грэка-каталікоў адзначаюць Вялікдзень. Святлана Ціханаўская віншуе ды кажа пра наш моц у святле і веры. Але многія беларусы не могуць быць побач з роднымі ў гэты дзень. Нявінныя людзі сядзяць у турмах, церпяць пераслед і катаванні. Сотні тысяч беларусаў вымушаны жыць у розных краінах без магчымасці вярнуцца дадому, каб абняць родных на Вялікдзень. Без магчымасці прыехаць на радуніцу, каб ушанаваць памяць тых, хто не з намі. Пра ўсіх памятаем, усім дапамагаем. 850 тысячаў еўраў ад Нарвегіі ў адмысловым фондзе для палітвязняў і іх блізкіх. Маюць далучыцца і іншыя краіны, хто, як і калі атрымае сродкі. Некаторых людзей настолькі іх прыбыванне ў гэтых калоніях настолькі змяніла, што ім патрэбна каля полгады, каб яны проста ачунялі. І, уласна, пра падтрыманне палітвязняў 850 тысячаў еўраў. Менавіта столькі плануе выдзеліць урад Нарвегіі ў гуманітарны фонд падтрымання рэпрэсаваных беларусаў. Гэткі крок насустрач палітычным вязням краіна зрабіла дзякуючы намаганням офісу Святланы Ціханаўскай і адчуванню еднасці са зняволенымі праз нобелеўскага лаўрэата праваабаронцу Алеся Бяляцкага, якога асудзілі на 10 гадоў. Праект пакуль на самым пачатковым этапе, вядуцца перамовы па ўрэгуляванні арганізацыйных пытанняў. А тым часам з калоніяў ды турмаў выходзяць незаконна асуджаныя за пратэсты 2020-га. Гэта людзі, што страцілі здароўе, а нярэдка грошы і маёмасць, ды мусяць эвакуявацца з Беларусі. У замежжы іх намагаюцца падхапіць шэраг ініцыятываў. Хто і якую дапамогу аказвае былым вязням, распавядзе Марыля Дакуцька. Палітычнымі вязнямі ў Беларусі паводле розных праваабарончых арганізацый прызнаны і да 1500 асобаў. Агульная ж колькасць затрыманых і асуджаных паводле палітычных артыкулаў можа сягаць дзесятка тысяч асобаў. Адседзеўшы гады праз надуманае палітычнае абвінавачанне, на свабоду пачалі выходзіць вязні сумлення, і іх лік пакрысе расце. На сёння праваабаронцы называюць ад 1000 да 1500 асобаў. Усе яны па вызваленні маюць асаблівыя патрэбы. Людзі прыходзяць, моцна губляюць зрок.
трэба фактычна цалкам змяняць і зубы. Гэта вось асноўныя хваробы, якія цягнуць людзі з канцлагерэй. Гэта розныя грыбковыя захворванні, гэта псіхалагічныя захворванні. Яны вельмі моцныя. Некаторых людзей настолькі іх пребыванне ў гэтых калоніях настолькі змяніла, што ім патрэбна каля полгады, каб яны проста ачунялі. Падтрымлівае асуджаных у палітычных справах шэраг ініцыятываў у замежы. Гэтак фонд «Краіна для жыцця» прапануе магчымасці псіхалагічнай дапамогі, юрыдычных кансультацыяў, аднаразовага матэрыяльнага падтрымання ды кампенсацыі медычных выдаткаў. Індывідуальныя грашовыя зборы рэпрэсаваным ладзяць фонд «Байсол» ды ініцыятыва «Хуткая ўзаемадапамога». Кансультуе ў справе адаптацыі былых зняволеных ініцыятыва «Вольныя» праз сетку валанцёраў. У тех, кто находится в Беларуси, основные запросы все-таки медицинская помощь, финансовая помощь, поиски работы, реже гуманитарная помощь, потому что гуманитарную помощь, как правило, закрывают там родственники, близкие и так далее. К сожалению, я не могу сказать, что психологическая поддержка – это первое, зачем к нам приходят люди. Первое, конечно, что люди просят в эмиграции – это финансовая поддержка. Это часто бывает, когда переезжают семьи, это помощь в поиске, допустим, детского сада, школы для детей, аренда квартиры, то есть какие-то такие бытовые очень вещи. В этом плане мы вот радуемся, что у нас есть менторы, потому что это люди, которые уже в эмиграции, и они уже могут помочь нам куда-то позвонить, даже, грубо говоря, когда ты знаешь местный язык, да, к примеру, польский. Вот, поэтому легализация, финансовая поддержка, бытовые вопросы гуманитарные. Ну и последнее, это, наверное, там психологическая поддержка, поиск работы. Шэраг патрэбаў, у тым ліку з жытлом, на першы час дапамагае развязаць Байгэл праз створаныя шэлтары. Гэтаксама фонд рэалізуе праграмы медычнай дапамогі, рэабілітацыі ды псіхалагічнага падтрымання. Мы надаем магчымасці обследования, мы надаем магчымасці правядзення зубных нейкіх мерапрыемстваў, мы надаем магчымасці правядзення нейкіх мікрааперацый, побыту ў санаторыі, па тым, што з'явілася альбо стала горшым падчас зняволення. Конечно, у нас ресурсы не бясконцыя, это мягка кажучы. Таму які прынцып? Тое, што можна зрабіць у рамках НФЗ альбо содры, бок дзяржаўных сістэм, мы перакідваем на НФЗ і содру. Таксама участка нашай працы гэта дапамагчы чалавеку стаць там на ўлік. Сацыялізацыі былым зняволеным у замежжы дапамагае і Беларуская асацыяцыя палітвязняў даволі. Акрамя супрацы з фондамі і установамі дапамогі, яна рэалізуе і ўласны праект адаптацыі. Але, незважаючы на, падавалася б, такую разнастайнасць ініцыятываў, яны абмежаваны ў рэсурсах, пра што мяркуе Олег Кулешак. Могуць узнікнуць праблемы з падтрыманнем вязняў, плынь якіх будзе толькі расці. Трэба чакаць вельмі вялізнай хвалі, якая сюды прыязджатиме. Я казаў, што вось дзякуючы BuyHelp мы адкрылі свой шэлтар сумесны шэлтар, мажліва, BuyHelp, але мы там таксама працуем як супраца ва Вроцлаве. Ён поўны. У Варшаве тут таксама все поўнае. Не хапае дамоў, не хапае месца. Людзі едуць і будуць ехаць. Мы пакуль яшчэ не падрыхтаваны да той колькасці народа, якая сюды будзе ехаць. Гэта сур'ёзна, і на гэта трэба звяртаць ўжо ўвагу. Аднак, падобна, ініцыятывы прадбачыць імавернасць узнікнення гэткай праблемы. Мы точно готовы к росту количества подопечных, потому что мы в целом, наша система построена на том, чтобы просто обучить людей, дать им необходимую информацию, и обучать людей и давать информацию мы можем в неограниченном количестве. То есть самое важное, это, конечно же, волонтеры, чтобы они приходили к нам. Мы зараз улетку будем пачынаць планаваць на горизонт 25-26 год. І, конечно, калі мы працуем, мы заўсёды даносім да ўсіх месседж, што гэта не скончыцца. Ужо выйшла вельмі прылічная колькасць людзей, ужо гэта вельмі прылічная колькасць людзей. Расцягвае сістэму падтрымкі. Будуць выходзіць і даўжэй, будуць далей, будуць выходзіць адседзеўшыя даўжэйшыя тэрміны, будуць выходзіць з большымі траўмамі. І, адпаведна, нам трэба
каб за гэты час у нас з'явіліся новыя рэсурсы. На гэтым жа тыдні падчас візіту офісу Святланы Ціханаўскай у Нарвегію было заяўлена пра запуск гуманітарнага фонду падтрымання рэпрэсаваных. Ідэя яго стварэння існавала даўно. Цягам года прадстаўнікі дэмакратычных сілаў вялі перамовы з урадамі еўрапейскіх краінаў. Нарвегія ласкава пагадзілася гэтую ідэю прастымуляваць, вылучыць першы ўнёсак і звярнуцца да ўсіх іншых дэмакратычных урадаў, таксама пакласці грошы на гэты фонд. Гэта не на доўгую нейкую будучыню ў кошык, гэта на цяпер. І на тых, хто ўжо выехаў, і на тых, хто выязджае, і на тых, хто ўнутры краіны, але таксама на дзетак, на сем'і, тых, хто зараз сядзіць. Першы фінансавы ўнёсак агучаны нарвежскім урадам 850 тысяч еўраў. Пакуль шукаюць установу, якая возьме на себе организационные пытания. Это классная новость. Это говорит о том, что не только мы, белорусы, но и уже европейские страны осознают, насколько масштабна вообще проблема, что людям нужна помощь, и что помощь иногда нужна не только из разряда «мы очень беспокойны, но вы там держитесь». То, что зараз адбываецца, гэта крок у правільным накірунку, што ўсё, што туды будзе закідвацца, гэта гуманітарныя грошы, якія ідуць на гуманітарную дапамогу ўнутры краіны. Будзе аператар з боку менавіта донараў, існая арганізацыя, а арганізацыі, якія ўжо працуюць у полі, будуць гэтыя грошы размяркоўваць, не беручы нічога на адміністратыўныя выдаткі сваім. Яшчэ адно важнае пытанне на парадку дня – узгадненне механізму кантролю сродкаў. Паколькі сама арганізацыя хутчэй за ўсё будзе базавацца ў Нарвегіі, то ўся падсправаздачнасць будзе хутчэй за ўсё па нарвежскіх законах. І за кожны патрачаны цэнт, за кожнае патрачанае еўра павінны будуць прадастаўленыя быць дакументы. І паколькі гэтая сістэма ўжо працуе і дапамога ўжо аказваецца, і аказвалася ў мінулым годзе і паза мінулым годзе, то хутчэй за ўсё нейкі выпрацаваны механізм справаздачнасці ёсць. Пакуль запуск фонду на пачатковым этапе, ініцыятывы і арганізацыі падтрымання заклікаюць былых палітвязняў звяртацца па дапамогу да іх. Кантакты для сувязі ёсць у адкрытым доступе. Марыля Дакуцька, Белсад. А цяпер пра рэчы, за якімі стаяць гісторыі беларусаў. Тых беларусаў, якія з 2020 года змагаюцца за дэмакратычную будучыню нашай краіны. Артефакты можна пабачыць, напрыклад, у музеі вольнай Беларусі ў Варшаве. А цяпер яшчэ і даведацца больш пра іхных уладальнікаў. Дзякуючы праекту ад нашых калегаў з reform.news. Праект «Артефакты. Музей вольнай Беларусі» – гэта 5 кароткаметражных фільмаў пра знакамітых беларусаў ды іхныя рэчы. Героі першай серыі – моўныя праваабаронцы Аліна Нагорная ды Ігор Случак і кніга «Мова 404». У ёй Аліна Нагорная апісала гісторыі моўнай дыскрымінацыі ў сучаснай Беларусі. Другая серыя прысвечаная спартоваму журналісту, блогеру і былому палітычнаму вязню Аляксандру Івуліну ды футбольнаму трафею Кубку Івуліна. Аднайменны турнір беларусы Варшавы зарганізавалі на знак салідарнасці з палітвязнямі, калі Аляксандра яшчэ трымалі за кратамі. Астатнія 3 серыі пра вядомага беларускага дыджэя Папу Бо, гэтак званую БЧБ-нявесту Інну Зайцаву і мастачку Руфіну Базлову. Аўтар ідэі і канцэпцыі праекту «Артефакты. Музей вольнай Беларусі», рэжысёр-дакументаліст Максім Швед патлумачыў, што вялікую ролю пры выбары рэчаў адыграла дасяжнасць герояў ды іхная згода здымацца. Але адзначыў, усе гісторыі, якія ўдалося зафіксаваць, неймаверныя. Паглядзець першыя 2 серыі артефактаў можна на YouTube-канале «Саша, што ты несёш». Сардэчна запрашаем у музей вольнай Беларусі. Ён збірае экспанаты найноўшай гісторыі Беларусі, але месціцца цяпер у Варшаве. Гэта можа падацца дзіўным, але калі маеш справу з гісторыяй Беларусі, блытаніны заўсёды багата. Але ж не пужайцеся. Зараз будзем разбірацца. І сённяшняя нашая сустрэча прысвечаная адной вельмі незвычайнай кнізе. Незвычайныя артефакты, незвычайныя гісторыі і незвычайныя людзі. Чакаем 3-ю серыю, а героі гэтай серыі, а таксама рэжысёр гэтай серыі Сергей Кавалёў у студыі. Вітаю. А герой Папа Бо Аляксандр Богданаў, дыджэй, арт-менеджер, былы палітвязень, вельмі шмат. Таксама прывітанне. Вітаю вас. Слухайце, як усё пачалося? Адкуль гэтая ідэя? Вядома, артефакт – гэта заўсёды чалавек, бо чалавекам створаны, да чалавека належыць, штосьці вакол чалавека гэта ўсё круціцца. Хто пачаў, хто прыдумаў?
Ну, агулам гэта прыдумаў Макс Швед, рэжысер чыстага мастацтва. Вось, дарэчы, я сёння ў саколачцы фільма. І ён запачаткаваў такі цыкл з 5 серый і шукаў людзей, которые таксама заангажаваны і цікавяцца тэмай і хочуць нешта зрабіць. Мы з Сашам пазнаёміліся ў Батумі, калі я ў 22-м годзе, і ты таксама ў 22-м, так, мы пераехалі. І ўжо тады ў мяне была думка, бо я даўно ведаў пра дзейнасць папы Бо ў Беларусі, і гэта, ў прынцыпе, мая маладосць, все музычныя гурты ці і івенты, я кайфаваў, ад которых гэта арганізатар быў ён і прамоўтар тых гуртоў. І так супала, калі Максім Швед звярнуўся да мяне і запытаў, вось я такі цыкл запачаткаваў, то адразу гэта ідэя была на паверхні. Я кажу, вось яны, пратэстанцы, папа Бо, который выходзіў з кантролерам на маршы пратэста і ладзіў рэйву. У 3-й серыі гэта будзе гэты самы міксер, так, які быў на пратэстах. Так. Ведаю гісторыю гэтага міксера, што ён у пэўным моменце знік. Ці знайшоўся? Так, он знікаў некалькі разоў. Першы раз ён знік у сутарэннях Губопіка на складзе гэтых зброі і там наркотыкаў і гэтага ўсяго. Там сярод гэта ляжаў гэты кантролер. Але нам пашанціла яго адтуль праўдамі-непраўдамі дастаць, перадаць у Грузію. І другі раз ён знік у Польшы, калі я яго прывёз і спрабаваў адрамантаваць у польскім сервіс-цэнтры, але яны сказалі, што ён, ремонт яго будзе каштаваць больш за яго новы. Не рассказывай весь фильм, Клиласка. Не рассказывайте 3-ю серію, так? Бо рэжысёр хоча захаваць інтрыгу. Зрэшты, калі мы пабачым гэтую 3-ю серію? 3-я серія выйдзе ў суботу, 11 траўня, на YouTube-канале «Саша, что ты несешь». І таксама 17 траўня ў музеі Вольнай Беларусі будзе паказ 3 фільмаў з 5. Дыскусія і музычны сюрпрыз от папа Бо Селекта. Вось, будзе такі вот невялічкі івент. Хто ў Варшаве варта прыйсці, і гэта абавязкова адзначыць. Александр, да вас, калі звярнуліся адразу, не было пытанняў, што згаджаюся, ці трэба было паўгаворваць? Адразу не было пытанняў. Я вельмі шаную Сергея і ведаю ўсю каманду і шаную выданне, на якім выходзіць гэты фільм, таму гэта цікава. Сергея таксама шаную. Мы з Сергеем шмат гадоў знаёмыя і знялі не адну рэч і не ў адной краіне, зрэшты, таксама разам, у тым ліку у Палестыне, напрыклад, у Ватыкане, напрыклад, у Беларусі аб'ехалі шмат месцаў. Сергей, як выглядае праца, бо са мной ты працаваў у якасці аператара. Але заўсёды мы з табой сварыліся, бо ты хацеў быць рэжысёрам. Як выглядае цяпер праца, бо цяпер ты можаш рабіць усё, што хочаш? Ці не зусім? Я не пагажуся, што я хацеў быць на той момант рэжысёрам, вось, але так, мы сварыліся, но мне падаецца, што прыходзілі да адзінага меркавання ўсё адно. Да добрых матэрыялаў у выніку. Так, сапраўды, я вельмі таксама ганаруся працай з табой. І як выглядае праца рэжысэра? Слухай, ну вот за мой досвед аператарскі і супрацы з рознымі журналістамі, людзьмі і рэжысэрамі у тым ліку, я проста бачыў іх працу і трошкі пачаў пераймаць. Вось, мне гэта спадабалася. Гэта вельмі адказная, канешне, рэч, таму што хочацца, каб і герой так не быў пакрыўджаны, і каб людзям было зразумела, пра што ходзі, да, пра што там гаворыцца. Таму цяпер я і ўсхваляваны, што такая вось у мяне пасада новая, як бы такі досвед з'явіўся. Будзем усе глядзець і будзем ацэньваць, так, гэтую працу. А як працавалася на плане? Працавалася вельмі цікава, таму што гісторыя гэтай серыі, яна будавалася менавіта ў працэсе, і не было да канца зразумела, як гэта ўсё скончыцца, таму што ўсё адбывалася ў працэсе здымак, але здарыўся хэпі-энд. Было вельмі плённа. Гэта такая сімволіка, што здарыўся хэпі-энд і павінен здарыцца таксама гэты хэпі-энд з намі пасля пратэстаў 2020?
Ну, будзем меркаваць так. Будзем запускаць гэтыя спірытычныя хвалі. Ну, я бы сказал, что то, что адбылася ў 2020 годзе ў Беларусі, гэта не то, што хэпі-энд, але это такое зрушэнне, которое гістарычна, калі мы будзем уже ацэньваць у будучыні, яно просто неверагоднае. То бок гэта тое, што я ў сваім жыцці, мне падаецца, я больш не перажыву такое менавіта як бы не то, што это просто пратэст быў нейкі. Это сапраўды было ўзрушэнне людзей і салідарнасць і тое, як і разнастайнасць, сколькі як бы розных было людзей, так? Таму мне здаецца, што так, цяпер мы перажываем вельмі смутныя і чорныя часы, але тое, што адбылося ў 2020 годзе з цягам гісторыі і дзеці нашы ці нашчадкі, яны будуць ацэньваць як той зрух, который прывёў нас да хэпі-энду. Кажам, вельмі таксама сімвалічна ў велікодную нядзелю, калі ўсё адраджаецца, так, для вернікаў. Александр, я памятаю, калі мы працавалі ў эфіры тады ў 2020 годзе і калі мы паказвалі карцінку з менскіх вуліцаў і раптам хтосьці сказаў: глядзіце, хтосьці прыехаў з цэлым пультам, яны на вазку вязуць музычныя інструменты. Што адбываецца? Яны робяць нейкую неверагодную імпрэзу. Як гэта было? Такі парыў, што я бяру гэта ўсё і іду, вязом гэтую тэхніку туды. Як гэта атрымалася? Менавіта так і атрымалася ў такім парыве хэпінінга і радасці і жадання быць удзельнікамі гэтага ўсяго, актыўнымі удзельнікамі. Таму што я са сваёй камандай даволі актыўна ўдзельнічалі ў грамадскім і культурным жыцці Менску. І калі мы з сябрамі і калегамі выйшлі на першы марш пасля выбараў, вялікі марш, мы хадзілі, сустракалі шмат знаёмых, і ўсе да нас, як да адказных за альтэрнатыўную музыку, там пыталі нас, чаму няма музыкі, чаму няма нейкага цэнтра, дзе грае музыка, чаму там няма нідзе калонак і гэтак далей. І мы вырашылі гэтае пытанне такім чынам, што на наступны марш мы выйшлі вось з гэтым, з тым, што зрабілі за некалькі гадзінаў такой вельмі плённай працы. У трэцяй серыі артэфактаў таксама будзе шмат музыкі? Будзе неверагодна шмат музыкі, бо сама акцыя это пра музыку, это музычны перформанс, пратэстанцы, і ў самой назве закладзены таксама танцы. Не проста як бы не толькі пратэст, вось, але і танцы ў тым ліку, таму будзе вельмі шмат музыкі. Таксама рэжым, міліцыянты лукашэнкаўскія вельмі баяліся і непакоіліся, калі з'яўлялася нейкая музыка, калі з'яўляліся інструменты. Гэта вельмі перашкаджала ім. Вы гэта тады разумелі, адчувалі гэты момант, што гэта галоўны вораг? Так, мы адчувалі гэта асабліва на другім нашым выхадзе, на другі марш, таму што на другім маршы мы чулі праз шашу, што на нас направлена гэтая зброя, гукавая зброя прапагандысцкая з гэтых дынамікаў хрыпучых грала беларуская папса і перакрыквала нас. Адчувалася, што яны ўражаны нашым, напэўна, прошлым выхадам і хочуць паказаць, што яны мацней. Сергей, вот таксама мы няспынна гаворым пра палітвязняў, няспынна гаворым пра пратэсты. Але некаторыя кажуць, беларусы стаміліся, гэта тэма складаная, яны хочуць інакш пра гэта гаварыць. Як зрабіць так, каб беларусы не стаміліся, каб гэта тэма не знікала? Гэтая думка была, калі ты працаваў над гэтым? Я думаю, што варта разумець, што цяпер ёсць дзве Беларусі. Беларусь, которая за межамі, вот мы жывем у Польшчы, так, за межамі Польшчы ёсць Беларусь, которая мы не крэпка разумеем, што там адбываецца і як там жывуць людзі, на жаль, таму што цяпер такая сітуацыя, што інфармацыі вельмі мала паступае. І нават мае сябры вельмі блізкія, яны не то што пазбягаюць, яны хочуць цяпер купіраваць і забыць гэтую памяць пра пратэст. Таму, але беларусам за мяжой я лічу, што мы не маем права стамляцца.
Так, вельмі складана адаптацыя на месцы, але мы мусім думаць пра тое, не забываць, для чаго мы ўсё гэта пачыналі. І таму таксама фільмам гэтым я хацеў нагадаць, што вельмі важна не толькі тое, што было, але і тое, што мы захоўваем цяпер, каб у будучыні у нас былі рэферэнсы, як, можа быць, нават палепшыць такую працу над памылкамі зрабіць. Уласна, Александр, для вас пратэсты 2020 як пратэсты, якія абсалютна з'яўляецца самай яркай падзеяй сучаснай гісторыі Беларусі. Што гэта для вас? Для меня гэта найвялізнейшае ўражанне, напэўна, ў жыцці, як і ў Сергея, таму што я пабачыў вось гэтую сапраўдную салідарнасць не на словах, не там напісаную, а як гэта робіцца. Я пабачыў, як людзі пераходзяць на беларускую мову на маіх вачах. Я пабачыў, як людзі падтрымліваюць адзін аднаго, і гэта было такое не вельмі шчырае адчуванне. Таму мне здаецца, што я яго пранясу і дагэтуль так не магу забыць, хаця з памяццю ў мяне пасля маіх палітвязанскіх справаў не вельмі добра. Але гэта я запамятаю на ўсё жыццё. Хай застануцца гэтыя ўзнеслыя моманты, а тыя дрэнныя няхай і не памятаюцца, няхай знікнуць. А гісторыю пабачым ужо у бліжэйшую суботу у артефактах. Праект, які вы робіце разам з reform.news на YouTube-канале «Саша, што ты несеш», спадарства заахвочваю абавязкова глядзець. А ўласна рэжысёр 3-й серыі Сергей Кавалёў быў са мной у студыі, а таксама герой гэтай серыі, дыджэй, арт-менеджер, былы палітвязень, папа Бо Александр Богданаў. Дзякуй, спадарства, і чакаем вашу працу. Дзякую вам. Дзякуй. А мы працягваем, і яшчэ маю пытанне, што там у эканоміцы ды гаспадарцы. Уважліва сочыць за дэталямі Александр Кныровіч, а ўсё дзеля таго, каб распавесці проста і з гумарам вам у рубрыцы «Атмасфера». Глядзім. Добрый вечер, шановные глядачи. З вами Александр Кнырович и «Атмосфера». Лукашенко собрался позычить яшчэ 8 миллиардов долларов за ваш кошт. И мяркуе, что индивидуальные предпринимальники – это те, кто зусім не працует. Товарищ Богданов проиграл битву с импортом, а наместник кіраўніка администрации не умее лишить. Ці мо свядома хлусіць беларусам? А яшчэ юбілей увахода Польши, Літвы, Еўрапейскі звяз і, вядома ж, рубрика Гачанова, там ёсць на што паглядзець. Таму запарце гарбаты, сядьце як мага ямчэй і возьміцеся за нешта як мага мацней. Мы гаворым пра беларускую эканоміку проста. Паехалі. Нашага самага галоўнага вусатага энергетыка не пакідае думка пра будаванне другой АЭС. Мінулым тыднем ён прылетаў у Касцюковічы і абрынуў на головы ні ў чым не вінаватых мясцовых жыхароў такую ідэю. Маўляў, гэтая станцыя атрымалася, добра, тому хочу другую. Але... Естественно, нужны деньги. Их надо сегодня одолжить, кредит взять, чтобы постепенно рассчитываться, как за эту станцию. Прыпыніў ён апладысменты. Грошы на яе няма. А таму трэба пазычыць яшчэ. Я нагадаю, першая выплата за гэтую АЭС мусіла адбыцца толькі ў красавіку гэтага года. То бок мы яшчэ нават не пачалі плаціць. І таму казаць пра паспяховасць праекту пакуль ранавата. Мы яшчэ ў самым пачатку, і разлікі кажуць, што станцыя не акупіцца ніколі. І шансаў на расійскі крэдыт такого памеру няма ніякіх. Нагадаю, што профільны чыноўнік у Росатаме не так давно параіў беларускім калегам палічыць крыху дакладней, перш чым звяртацца па новы крэдыт. Там жа ў Касцяковічах вусаты энергетык выдаў такі дзяржаўную таямніцу. Навошта пастанавілі забіць індывідуальных прадпрымальнікаў? Цытата выглядае так. Усе ў нас сталі іпэшнікамі, працаваць няма каму. Ну так, праз палітычныя рэпрэсіі і ўдзел у вайне працаўнікоў эканоміцы не стае.
Але давайте паспрабуем уявіць себе таго прадпрымальніка, які выбер уладкавацца слесарам на мас. У мяне не атрымліваецца, а як у вас. Ну і уласна тэза. Прадпрымальнікі – гэта тыя, хто не працуе. Бракуе аднае дэталь. Прадпрымальнікі – гэта тыя, хто не працуе на яго. І гэта сапраўды невыносна. Бываюць навіны, дарагія мои гледачы, калі я вельмі хвалююся. Вось сапраўды, мне проста лыжка ў рот не ідзе. Так я хвалююся. Прыклад. На мінулым тыдні намеснік кіраўніка адміністрацыі Лукашэнкі таварыш Ягораў, былы кіраўнік банку развіцця, заявіў літаральна наступнае. Прэзідэнт на усебеларускім народным сходзе агучыў лічбы росту даходу насельніцтва. За 30 гадоў у 10 разоў. Гэта рэальны і наяўны даход насельніцтва. Калі пераводзіць у лічбы штогадовага росту, то гэта 8% штогод. Вось нібы ж банкір, а шулер, ашуканец. Так, быў у нас рост 2000-х. Але за апошнія 10 гадоў 4 гады даходы б насельніцтва падалі, а не раслі. І не было ніводнага 6 гадоў росту, дзе паказнік дасягаў бы гэтых самых 8%. Сумарна за 10 гадоў усяго плюс 15%. Але далей жа больш. І яшчэ. З 2000 года ў еўрах цэны ў Беларусі ўпалі на 17%. За гэты час з 2000 года заробак у еўрах у эквіваленце вырас больш як у 6 разоў. То бок заробак вырас у 6 разоў, цэны не змяніліся, нават некалькі знізіліся. Ну вось тут у мяне рука пацягнулася за пісталетам. Тое, што лукашэнкаўскі чыноўнік раптам пазнаю лічыць у еўрах, ужо прыкмета патрыятызму. Ну а куды яму небараку падзецца, калі інфляцыя за гэтыя гады 7200%. Гэта без уліку лукашэнкаўскіх 90-х, там увогуле было чыстае Зімбабве. Так, у 2000-м было ў сярэднім 100 еўра, а цяпер 600. Але, дарагія мои гледачы, вы заўважылі падзенне цэнаў у еўрах. Нагадаю, тады ў 2000-м квадратны метр у Менску каштаваў 350 еўра. Цяпер амаль у 5 разоў больш. Тая ж сітуацыя з ЖКГ, з аўтамабілямі, а з харчамі. А з харчамі так. Белстат фіксуе цэны з 2009 года, і я выбраў хлеб, сыр, малако, свініну, гарэлку. Куды ж без яе? Пералічыў у еўра снежань 2009 і снежань 2023. І выйшла за 14 гадоў плюс 75%. У еўрах. За 25 будзе відавочна больш за 100%. Так што брэша былы банкір, як наняты. А мо ён некую іншую краіну мае на ўвазе? Як думаеце? Ды і цяперашні рост нездаровы. На мінулым тыдні выйшла новая статыстыка. Таварыш Богданов, кіраўнік Марх, ушэнт прайграў барацьбу з імпартам. Было 39,4 у гандлёвым абароце, стала 42,6. І чаканая інфляцыя больш за 11%. Рэальная ж 5,6, што ў разы вышэй, чым у Польшы і краінах Балты. Такія поспехі. І пад канец. Наша сталая рубрика «Качанов». Я ўжо хацеў ёй адрэкамендаваць вашай увазе геніяльнае ўказанне нейкага нацыянальнага цэнтру абароны персанальных дадзеных, які адкрыта забараніў выкарыстанне праграмы Zoom для навучання. Маўляў, у нас ёсць указ, які забараняе перадачу дадзеных за мяжу, таму Zoom нельга, ні ў якім разе. І толькі я сабраўся неяк зафіксаваць гэтых герояў, як у інфармацыйную прастору уварвалася гандлёва-прамысловая палата Беларусі, якая показала публіцы афіцыйны знак «Зроблена ў Беларусі». Набярыце пабольш паветра, сустракайце. Ну, не я адзін жа пакутваць мушу. Як вам? Прабірае, пагадзіцеся, і камусьці за гэта ж заплацілі. З бюджэту, а як ж? Кароткі прысуд прафесійнага дызайнера выглядае так. Некамплементарныя колеры, розная насычанасць гарнітуры, неспалучаная насычанасць знакаў, дысбаланс кампазіцыі. Цяпер вось так беларускую прадукцыю будуць несці свет. І з гэтым давядзецца нейкі час жыць. Так што беражыце сябе, дарагія мае. А ці трэба нам у еўразвяз? Я не ведаю.
вы ведаеце? Сацыялагічныя пытанні паказваюць, што ахвочых жыць у рэальным саюзе з Расіяй все яшчэ ў 3 разы больш, чым тых, хто выбірае еўрапейскі вектар развіцця. Іншыя паказнікі былі толькі ў кароткі перыяд восені 2020 года. А потым, за 3,5 года адбылося вельмі шмат падзеяў. І адчуванне, што Еўропа пакінула беларусаў сам-насам з дыктатарам, дакладней з 2 дыктатарамі, зусім не апошняе у спісе эмоцый. Але праўда ў тым, што мы нічога не ведаем пра тое, як яно там, у Еўропе. Сёння я расказаў вам за пару хвілінаў, як выглядаюць эканамічныя дасягнення Польшы і краінаў Балтыі за 20 гадоў. Яны ўражваюць, але не адзінай эканомікай жывы чалавек. Ёсць шмат іншых вымярэнняў. Адукацыя, медыцына, сацыяльная абарона, а яшчэ правы чалавека, свабода сродкаў масавай інфармацыі, свабода рэлігіяў, незалежнасць судоў. Гэта мусіць быць вельмі доўгая, прадметная, грунтоўная і удумлівая размова. І зусім не абавязкова яна скончыцца ўваходам Беларусі ў её развязь. Урэшце, Вялікая Брытанія і Швейцарыя не ўвайшлі ў её развязь, і гэта не перашкаджае ім развівацца. Можа, і нам да іх? Адное я ведаю дакладна. Беларусы – нармальная еўрапейская нацыя. Сённяшняе становішча абсалютна ненатуральна, і калі-небудзь мы абавязкова вернемся ў Еўропу. Калі-небудзь у нас будзе магчымасць для сур'ёзнай і глыбокай размовы ў грамадстве пра тое, як нам лепей. Такая сёння атмасфера. З вами быў Александр Кнырович. Убачымся праз тыдзень. А напрыканцы выдання пра перамогу жыцця над смерцю. Праваслаўныя вернікі ды хрысціяне ўсходняга абраду святкуюць Вялікдзень. Людзі па ўсім свеце ішлі ў цэрквы ўначы і на святочнае набажэнства, а таксама, каб асвяціць прадукты да велікоднага стала. А мае калегі з Вільні ды Беластоку запыталіся ў вернікаў, што для іх значыць гэтае свята і чаго б яны пажадалі беларусам у гэты дзень. Распятие Христа – это во благо человечества, чтобы могли каждый спастись. И на самом деле очень важный праздник. Праздник этот знаменует именно тот факт, что смерть-то не конечна, можно ее победить, но в этом и заключается там смысл пути. Это же просто наш земной путь подготовления к вечности. Ну вот этот праздник нам напоминает, что это возможно, что мы можем победить. Ну так с религиозной точки зрения, а с семейной точки зрения, ну прекрасный момент для объединения как бы вокруг чего-то. Приятное времяпровождение с семьей, такая традиция, и мы уже привыкли. В принципе, тоже очень приятная традиция в том плане, что именно так символично приходишь в храм, светишь яйца. Доброславёны Бог наш, завжди, цяпер і заўсёды, на веки веков. Аминь. Господу помолимся, Господи, помилуй. Дорогие белорусы, я шчыра усіх нас, братоў і сясцёр беларусаў, віншую з Вялікаднем. Я жадаю, каб святло Христовага ўваскрасення натхніла нас, каб дапамагло нам перажыць тыя цяжкасці, праблемы, якія мы маем, жывучы ў сваёй краіне і жывучы ў эміграцыі. І жадаю усім, хто зараз сустракае Вялікдзень не дома, можа нават не са сваімі сем'ямі і не можа прыехаць да сваіх сем'яў, каб надышла як мага хутчэй тая пара, калі мы на сваёй зямлі, са сваімі сем'ямі, у сваіх родных дамах будзем адзначаць гэтае вялікае свята. Христос уваскрос, сапраўды уваскрос.
мира однозначно, здоровья, благополучия. Я немножко расстроена, потому что у меня внук на войне, поэтому я, знаете, как прошу Бога, прошу Матерь Божию для того, чтобы его защитили, его помогли ему в такой нелегкий час. Хочу павіншаваць беларусаў са святам велікодным, чаго пажадаць, натхнення, свабоды, урэшце, свабоды, і каб єдналіся, і хоробрасці української, відважності, хоробрасті, дуже багато сили, самовизнання якогось такого, самоідентичності, щоб вони знайшли себе. Бажать белорусам всего самого хорошего, потому что это наш как бы братский народ, и мы все одни. Такі быў гэты тыдзень, а на наступным ужо ў чацвер 9 траўня. Дзень перамогі. Дата істотная, але і трагічная. Мусім памятаць і не паўтарыць. Ісціна вядомая, аднак у суседняй Украіне расійскія акупанты вядуць крывавую бойню, а словы «не вайне» ў самой Расіі трапілі пад забарону і пераслед. Пры гэтым і ў Расіі, і ў ейнага адданага хаўрусніка ў Беларусі ўжо цягам некалькіх тыдняў не спыняецца гэтак званая пабедабесія, калі ладзяцца крынжовыя спектаклі ды інсцэнізацыі. Дзяцей апранаюць у вайсковую форму, ды пад выглядам памяці вядуць каларадскую прапаганду. А ў школах зладзілі усебеларускую дыктоўку. Я раскажу пра перамогу. У тэксце цытаты з Лукашэнкі. Напрыклад, а героі Вялікай Айчыннай вайны патрабавальна сочаць за тым, як мы захоўваем мір і спакой нашай айчыны. І гэта цытата чалавека, які пусціў акупантаў у Беларусь, каб тыя напалі на Украіну з нашай тэрыторыі, а таксама вялі абстрэлы мірных украінскіх гарадоў. Вось такая вартасць гэтых словаў і гэтая гульня ў памяць. І пакуль 9 траўня не будзе сапраўдным урокам гісторыі, словы дыктатараў і іх памагатых прыпявакаў застануцца толькі пустымі словамі. Сергей Подсосонны, да сустрэчы ў эфіры.